Маёнтак Падарожск месціцца ў аднайменным мястэчку непадалёк ад Ваўкавыска на старажытным шляху на Бярэсце. Першая згадка пра гэты маёнтак знаходзіцца ў метрыцы Вялікага княства Літоўска за 1507 годам. Доўгі час сядзіба была ў занядбанні, але зараз тут вядзецца будаўніцтва музея беларускай шляхты і неабходнай для прыняцця турыстаў інфраструктуры. Ну что, поехали? А по дороге слухаем свое. Шановному панству дзень добры! Знаёмцеся, вёска Шыпяны. А знаходзіцца вёска Шыпяны ў Смалявіцкім раёне Мінскай вобласці, былое Вялікае княства Літоўскае, а сёння Рэспубліка Беларусь. Вось гэтая вёска Шыпяны, шановнае панства, на вядома яшчэ аж сівой даўніны. Вось у летапіс это патрапіла ў 1495 годзе. Менавіта тады вось наш з вамі кароль і вялікі князь Александр Казімірович гэтую вёску Шыпяны падараваў віленскаму біскупству. І вось з канца 15 стагоддзя значыцца, гэтая вёска належала віленскаму біскупству аж да канца 18 стагоддзя. Гэта амаль 300 гадоў. І вось падчас біскупскага праўлення тут, значыцца, ў Шыпянах здарылася адна такая гісторыя, ну не вельмі такая прыемная. Карацей, у 1582 годзе, па вясне, вось, ну, як зараз, на нейкае рэлігійнае свята сюды ў Шыпяны прыйшлі пагуляць хлопцы са Смалявіч. Ну, тут недалёка. Ну, гулялі, ўсё было добра, нармальна, а там вось шыпянскі біскупскі намеснік Себастьян Лойка давай падгаворваць шыпянскіх хлопцаў, гэтага Мацвеева, Клімава, Варановіча, ну, каб паганяць Смалявіцкіх. Няма чаго гэтым Смалявіцкім тут швэндацца па Шыпянах. Хай у Смалявічах гуляюць у сябе, а то тут ходзяць, можа, украдуць яшчэ што-небудзь. А гулянка, шановнае панства, тады ў вёсцы ішла у шыпянскага войта Амельяна Бастуна. Ну, гулялі сабе паціху, так нармальна ўсё было, а там слова за слова зацепіліся, пачалі біцца. Шыпянскія са смалявіцкамі біліся, а там нехта ўхапіў стрэльбу, стрэліў і патрапіў у смалявіцкага хлопца Акуліча Кандрата. І той памёр на месцы. Ну, карацей, крык ен пачаўся, чалавека забілі, ось што. Ну і справу гэту накіравалі ў Менскі суд. Ну і ўжо ў суд выклікалі ўсіх, значыцца, шыпянскіх, смалявіцкіх. Ну а за біскупа віленскага тады быў на тыя часы Юрый Радзівіл. Ну і яму, канешне, непрыемна было, што вось у ягонай біскупскай вёсцы такая падзея жахлівая здарылася. Можа, гэта ён там трошкі паспрыяў, значыцца, навучыў хлопцаў, як што казаць. Ну, карацей, хлопцы ў судзе расказвалі так. Мы сядзелі ў хаце у нашага войта шыпянскага, значыцца, у Бастуна, ну і пілі гарбату. А тут раз і прыходзяць на гулянку да нас хлопцы са Смалявіч. І зноў прыносяць гарбату. І мы пачалі разам гэтую гарбату піць. Ну, пілі мы гарбату, а там гэты каваль са Смалявіч, Себастьян,
Паглядзеў на сцену, стрэльба вісіць, кажа: хлопцы, што за стрэльба така цікава, я падзіўлюся. Паглядзі, чаму не. Той пачаў я глядзець, там глядзеў, там на стол паклаў. А та стрэльба ўзяла, ды стрэліла, ды патрапіла ў Кандрата Акуліча. І забілі хлопца. Що ж ви, пан суддя, хочете? Тут і палка раз вон страляе ў жыцці, а то стрэльба. Ну і ўсе з гэтым пагадзіліся. Ну і, карацей, вінаватых так і не знайшлі. А Акуліча Кандрата забілі. Вось такая гісторыя тут здарылася ў 1582 годзе. Калі гэты маёнтак вось Шыпяны належаў віленскаму біскупству, то вось пры біскупстве тут была збудаваная царква. А першая ўзгадка пра Шыпянскую царкву адносіцца да 1566 года, ці то да 67-га. Вось дакладна не ведаю. Ну і вось за біскупа на тыя часы віленскага быў Валер'ян Пратасевіч. І вось ён Шыпянскай царкве падараваў, значыцца, зямлю ва ўрочышчы, нівы і для балота радзімля. І вось гэты прывілей доўгія гады захоўваўся тут у Шыпянскай царкве. Царква Шыпянская была уніяцкае ўспенне Пресвятой Багародзіцы. Ну, а калі уніяцтва было забаронена ў 1839 годзе, то царкву разам з жыхарамі перавялі ў віру маскоўскую. Ну і стаяла Шыпянская царква вось за могілкамі вясковымі, крышку туды да лесу, на горцы, метраў 500 адсюль. Ну і, кажуць, яна была знішчана бальшавікамі яшчэ да пачатку Другой сусветнай вайны. Пасля другога падзелу Рэчы Паспалітай Шыпяны адышлі да расійскай імперіі, і расійская імперія ў віленскае біскупства гэты маёнтак канфіскавала. І расійская царыца Кацярына II Шыпяны падаравала свайму генералу Пятру Ісленьеву. Ну, а ад яго Шыпяны пазней патрапілі да шляхцічаў агінскіх, а недзе на пачатку 19 стагоддзя Шыпяны сталі ўласнасцю шляхцічаў Манюшкаў. У Станіслава Манюшкі і Евы з роду Вайніловічаў было 6 сыноў. І вось бацька іхні, Станіслав Манюшка, кожнаму з сыноў падараваў па 100 000 рублёў і па 100 двароў з сялянамі. І вось гэтая вёска Шыпяны, яна дасталася самаму малодшаму, значыцца, з хлопцаў, гэта Александру Манюшку. Я вось не ведаю дакладна, колькі дзяцей было ў Александра Манюшкі, ну, але вядома, што вось гэтую вёску Шыпяны ён аддаў пасаг за сваёю дачкою Паўлінаю, якая пабралася шлюбам з шляхцічам Ваньковічам. І тут ужо пачалі ўладарыць Ваньковічы. І ў гэтым парку тут калісьці стаяў палацык Ваньковічаў, збудаваны з дубовага бярвення. Ну, але на вялікі жаль, шаноўнае панства, палацык да нашых дзён не захаваўся. Ён захаваўся толькі на старым фотаздымку.
І вось тут, у Шыпянах, у палацы Ваньковічаў захоўваўся знакаміты архіў Дамініка Манюшкі, архіў ягонай школы. А таксама ў гэтым палацы была вельмі вялізная, кажуць, калекцыя медалёў, манет, багатая бібліятэка была тут у Шыпянскім палацы Ваньковічаў. А таксама тут было шмат прац мастака Александра Манюшкі. Ну а заязджалі паны Ваньковічы да свайго палаца якраз вось праз гэтую браму. Паўліна Александровна Манюшка, яна была пабралася шлюбам з Лявонам Ваньковічам. І вось гэта была ўласнасць Лявона Ваньковіча, а пасля па спадчыне перайшлося да Паўла Ваньковіча. І вось калі палацык Ваньковічы збудавалі сабе драўляны вось з дуба, то гаспадарчыя будынкі шматлікія яны ўжо пабудавалі з цэглы. І некаторыя будынкі тут захаваліся і па сённяшні дзень. Вось гэта калісьці у Ваньковічаў была стайня. І гэтая стайня тут была пастаўлена панамі Ваньковічамі, недзе вось на мяжы 20-го стагоддзя. У Ваньковічаў калісьці тут была вельмі моцная, кажуць, гаспадарка вялізная. Тут вось былі і стайні, дзе коні стаялі, тут былі кароўнікі, дзе каровы стаялі. Вось гэта, па адной з версій, кажуць, была сыраварня. Тут варылі сыры, рабілі масла каровяча. Ну, шмат чаго тут было. Млын стаяў тут на рэчцы. Ну і Ваньковічы былі вельмі добрымі панамі. Захаваліся ўспаміны вось старажылаў, што калі вось карова ў каго здыхала з сялян, то Ваньковічы задарма давалі карову са свайго статку. І грошай не бралі і нават не казалі: прыйдзеш ды адробіш мне. Зараз вось наўрад ці ў якім калгасе задарма дадуць карову селяніну. Часткова вось у Шыпянах захаваўся і парк Ваньковічаў. Гэты парк мае рысы вось рэгулярнага пейзажнага парку. Тут вось вельмі шмат пасаджана дубоў, захаваліся добра дубовыя прысады. Ну а таксама былі тут прысады ліпавыя, з вярбы, з яліны. Расло шмат розных замежных раслін, завезеных сюды з іншых краін. Дрэнажная сістэма тут была, якая воду водзіла ў рэчку Мена. Ну, шмат тут чаго цікавага было. І было ўсё тут зроблена з розумам і з густам. Землица, ci добра ляжется, ты под белым снегом, под рабым дождем. Землица, ci спокойно спится, ты под брукованным, под моим двором.
радзіце, гарады трымаце, як бы не хадзілі, як бы не шкадзілі, мушу хлеб радзіце, крыўду дараваце. Час развітвацца, шаноўнае панства, так што поспехаў, усё самае найлепшае і да новых сустрэч. Да пабачэння.